Здароўкі усім. Сёння пойдзем у Нью-Вегас. Будзе, як і папярэднім разам, такі крыху больш начны стрым. Я без стрыма крыху запусціў. Зрабіў менеджмент інвентару. Раскідаў усялякі хлам, які я на сябе таскаў. Крышачку тое, што засталося, мы зараз пойдзем распрададзім апошняе. Это хуценька. Прынамсі, цяпер у нас няма такого лютага перагрузу. Я ўвогуле заважыў, што я на адном са стрымоў, калі я краў That Gun, я ж тады таксама скраў усе сувеніры з гэтым, дыназаўрам. І выявілася, што яны ўсе важылі, і у меня ў інвентары было 28 кілаграмаў гэтых сувеніраў. Я сабой гэта ўсё таскаў, невядома на што. Давайте да кліфа зойдзем. Вітаначкі. Вось гэтай самай дэбільнай сувеніры. У меня их было амаль 280 штук у інвентары. Кожны важыць по 0,1 килограмм. Ну, карацей того, 28 килограмм было занято некай лухтою. Hey there. If you want to buy something from a shop, you'll have to wait till it opens. І вона вот... Ну, давай у караван тады згуляем. Fellow enthusiast, huh? That's great. Let's play. Раз не хочаш нічога прадаваць, давай сыграем у караван. Я папярэднім разам яму прадаў 110 накрывак. А да гэтага я выйграў у яго прыкладна 200 з чымсьці. Таму зараз паспрабуем яшчэ раз паспяхова сыграць ім, каб дакладна выйсці ў плюс. Спадзяюсь, усё скончыцца перамогай. Як жа будзе крыху няёмка. Так, давайте выкладывать самые маленькие карты. Зараз хутенько згуляем у караван и потым пойдем. Может, доктарши продадим усялякае смецце. І трэба ж таксама выканаць квест з гэтымі, з брамінамі. Так, чекайте. Так, ён уже один караван сабраў, але у нас таксама нядрэнныя шансы насамрэч. Прынамсі, мне пакуль што так здаецца. Так, давайте... Зноў займаемся матэматыкай у галаве. Не, я думаю, мы пераможам. Расклад даволі добры. Давайте поднасром яму. Все, заруинили ему один караван. И у нас зараз есть шанец собрать ажно 3. Довольно хутко. Так, давайте сюды десятку покладем. Сюда девятку, это будет 3 каравана уже. Все, найс. Так, пачалі гульню з перамогі. Так, я, дарэчы, мне здаецца, я бачу таго самага супермутанта, віннага ў забойстве
гэтых брамінаў. What can I do for you? Таму я мяркую, мы зараз гэтых квест Yeah, таксама and I need хуценька выканаем. sterile medical supplies. But let's see what I have with me. Так, забяры, калі ласка, вось. Гранаты, міны. Так, можа, ёсць нешта, што шмат важыць? Вось гэта, дарэчы, шмат важыць. Thanks. Так, все, ты бывай. Я не ўпэўнена, што тут ёсць яшчэ які-небудзь гандляр. Магчыма, хіба што можа побач караваншчыкі ходзяць. Пойдзем, падыдзем да гэтага супермутанта. Я вось не ўпэўнены, што з ім можна неяк камунікаваць. Вось ён, нябачны. Нябачны, бо карыстаецца стэлсбоямі. Але гэта, дарэчы, можна рухаць. Давайте яго падвінем крыху. Head voices say Quiet Man knows more than he says about horns. Ты чаму ён, дарэчы, забівае гэтых брамінаў і прыходзіць сюды ўвогуле? Я яму здаецца, што ён чуе нейкія галасы, якія кажуць яму забіваць. Ну, не ведаю, выглядае так, нібыта з ім пакамунікаваць нельга. Прынамсі, мне гульня такой магчымасці не дае. Па-моему, тут адзінае, што тут сапраўды можна зрабіць, дык гэта забіць яго. Это не зусім гуманна магчыма. Але, здаецца, іншага выйсця няма. Вось ён. На жаль, будем забіваць. Funny robot, mate. Ну все, яго хлопцы хуценька забілі даволі. It's over. Так, давайте патроны возьмем. Мініган у нього, до речі, зусім розбитий. Важить ён шмат, я нават брати його не буду. Ось та сама нотатка, наколькі я пам'ятаю. Наконт брамінов. Они их так и называются, крики брамінов. Ну, карацей, гэты дзіўныя вось гэтыя супермутанты такога сіняга колеру. З імі потым будзе яшчэ колькі квестаў звязана, і мы даведаемся, чаму я ўвогуле карыстаюцца стэлсбоямі, у чым тут справа. Потым гэта ўсё паглядзім яшчэ. Пойдзем да гэтай сям'і, растлумачым, у чым была справа. Чаму іхніх брамінаў забівалі. Так, прабачце. Ну, я не хацеў забіваць, правда. Ну, тут іншага выйсця не было. Так, з табой, пэўна, пагаварыць трэба. Well, I don't know how you've done it, but I do know how I can thank you. Please take this, compliments of Alice and myself. And help yourself to anything in that freezer over yonder. We got more steaks in there than we'd be able to eat in a year. Пакінуць яго у сэнсе жыць? Ну, ён бы далей брамінаў забіваў. Ну, типу, ён сапраўды просто шкодзіць. Ён добрага нічога не робіў. Не рабіў. Ну, і... Плюс падвысілі нам рэпутацыю ў Новакі. What brings you here? За тое, што мы зрабілі. Неяк дзіўна выглядае, калі у цені персонажа. Тут нейкая ці то праблема з асвятленнем, ці што. Вось чаму бунт такі цёмны? У параўнанні з гэтай бабулей. Look who's here. Так, гэты квест закрылі.
Можна, дарэчы... О, я караваншчыка бачу. Зусім без забойстваў. Хутчэй за ўсё будзе складана. Можна некаторыя квесты прайсці без забойстваў, але зусім Howdy. наўрад ці. Не ўпэўнены. Мне, дарэчы, здаецца, нават і першыя дзве часткі нельга было Hey there. Need anything? прайсці без забойств зусім. Там у любым выпадку трэба было з кімсьці дастраляцца. Sure. Here's what I've got. О, слухайце, є шмат этих накрывак. Гэта вельмі шмат. У меня, дарэчы, ёсць што ёй прадаць. Так, пачакайце. Я, можа, зараз хуценька пабегу у свой нумар у гатэле. Пакой. І возьму якую-небудзь зброю, якая шмат каштуе. Так, стоп, дзе смецце? Во, вось гэта таксама забяры. Гэта шмат важыць. 1600. Бляха, не, гэта шмат. Трэба паглядзець, што ёсць на продаж. Спадзяюся, я паспею яе дагнаць. Так, 1600. Давайте паглядзім, што з гэтага можна даволі выгадна прадаць. Вось гэта хутчэй за ўсё. Дайце яшчэ што-небудзь па мелачы панабіраем. Так і всякую дробязь, якую таксама можна будзе скінуць. Всё, пабеглі. І пасля гэтага я мяркую, што мы накіруемся у Форланд Хоуп. Ну добра, дарэчы, яны не так хутка ідуць. Таму дагнаць іх не складана. Паспрабуем сёння выканаць квесты ў Форланд Хоупе і, магчыма, потым пойдзем Hey there. Need anything? у Searchlight. Sure. Here's what I've got. Так, забірай. Вось гэты молат. Блин, магчыма, можна было нават болей чагосьці прыхапіць. Ну уже ладно. Так, усё. Вось гэта, вось гэта. Ну ўсё, супер. Пакрысе паднімаемся. Так, давайте, можа, тэпнемся, не будзем гэты шлях праходзіць увесь. Дарэчы, можна схадзіць за адной цікавую вінтоўкаю. Дзе памятаюць, што ёсць адна пячора. Ай-яй. Ты нехта страляўся, што? Недзе ў гэтым баку. Хутчэй за ўсё вось тая, дарэчы. All mine. Так, стоп. Гэта што такое? Диких Can't run зашмат. from me.
Сколько там у ЕД хп? О, летите, яго покусали. Давайте вось гэтага паспрабуем. Спадзяюся, я ў ЕД не траплю так. Блях, еды, я маль мертв. Еды, живи, коли ласка. Eat this. О, все, найс, побег. Дарэш цікава, вось як аднаўляецца ЕД. Типу, ён жа робот, яму з тымпакта не уколеш. Ідзем, карацей, за нашу вінтоўку, як я сказаў. Ой, не, бляха, толькі не гэта яму дазвоны, зноў. Блядь. All mine. Піпец. Ты ж зноў наркотыкі есть. Так, у меня уже все, залежность от психа з'явилась. Ладно, попробуем Can't run from me. вывести так. Вось гэты гад даволі моцны. Не, стреляй! Ну что ты робишь, блядь, стреляй! Ну пиздец. Нарешті. Не тратишь. Знову не поцелил. Да что такое все? Сальто. Виконання легіонера. Бля. Так, я перестав сашити за своїм ХП і не зауважу, що я зараз загину. Шиковно. Так. Окей, давайте джет. Може, до речі, гэтым разом пошансую? Так, не пошансовало. Теперь у нас залежность от Медикса. Не-не! Пипец. Так, найс. Ну, калі б один бомж там не кинул, бляха, динамит под ноги, так може атрымалася. Так, ладно. Може бафаут з'їсти? Ладно, давайте джет, медикс, психа. Так, у меня теперь залежность уже от двух редшев. И от медикса, и от психа. Так, одразу колем стимпа... А, не колем, окей. All mine. Бляха, не-не-не! Пипец, а хто так болюш стрелил-то? Знову хп нема. Так, найс, -1. Так. Давай, ну... Бляха. Полгодины будет набои закидывать. Ой-ой-ой-ой. Ой, не-не-не-не.
Блять. Ад каравана у меня няма залежнасці, калі ты на гэта намякаеш. Блять. Ладно, все, я буду жерти бафаут. Джет, Медикс, психа. Заховываемся. All mine. Так, у кого-то не шмат хп. Бляха, як же повольно лаки зараджається. Ну забито, у него ледь хп засталось. Найс. Retribution! Не намекаю в сенсі. Стверджаю. Так, все, я загинул. Это уже доклад. Померли промываться. Пипец. Там есть один некий хлопец з винтовку. Гэта ён так балюши раздае. Так, не ведаю, что зараз адбываецца, але... Так, найс. Его нехто з наших забил. А кто так болюче мне раздал? У меня только недавно было фул хп. Не, ну это смерть. Так, что мы можем зрабіць? Что мы можем зрабіць? All mine. Так, може хай хлопці танкують. Тогда ближай. Бля, как дебільна на гэтай максімальнай складанасці. Я ему некалькі патронаў высадзіў у галаву, і он жывы дагэтуль. Так, ЕД фул амаль. Бун таксама. Давайте гэтага забіваць. Так, нешта я... Блять, зараз пиздане. You like that? Так, спадзяюсь, я не ў ЕД зараз потрапіў. Keep fighting! Так, магчыма, я ў ЕД, дарэчы, стрэліў выпадкова. Забіваем. Такие жарты. Ты хочешь жартовать с того, як я помираю? Алло, а я гинуть будем ці як? Не, гэтым разам я... Там хлопец, дарэчы, вясіць у паветра, наколькі я бачу. Даць вось гэтага заб'ём нарэшце. Ну, пачынаецца клоунад. Давай, забівай. Найс. Всё. Карту ягоны... Пачакай, я вось гэта не паспеў прачытаць. Гэта той самы жарт вялікі, я зразумеў? Не, пачакай, я просто не заважыў жарт. Картаю? Все, я зразумеў жарт, окей. Ладно, добра. Буду картами кидаться. От каравана. Так, что я хотел? Я хотел подвысить крыху зносины. Може ремонт по крысе подвышать? Да не якийсь декол. Так, бартер. Давайте яшчэ бартер подкинем. Вось так. Не, вось так вот. И давайте зброю до 60 подвысим.
Бля, ну так адпачывай, глядзі просто, не піши. Давайте подумаем, что можно взять. Это что такое? Некая мисс удача, спадарычна удача прыходзіць до нас час ад часу у ВАЦ. Не, это некая лухта. Вось гэта цікава. Более павялічаны шанец на крытычны стрэл. Эквівалент 5 дадатковых пунктаў у удачы. Ну, слухайце, гэта цікава. І гэта можа быць імбою, дарэчы. Гэта ж на любы распаўсюджваюцца стрэлы. Ну, зброю. Агністрэл я маю на ўвазе. Калі так, то гэта супер. Так, ёсць каманда яшчэ. Падвышае трапнасць у ВАЦ. Вось гэта цікава таксама. Так, Расей, я буду выбіраць хутчэй за ўсё паміж каманда і паміж крытычным стрэлам. Ну, мы ВАЦам часта карыстаемся даволі. Падвысіць трапнасць у ВАЦ было б добра. Дайце так і зробім. А наступным, магчыма, возьмем вось гэты крытычны стрэл. Хаця з іншага боку, калі скарыстацца снайперкою і страляць здалёк, вацам-то нам карыстацца не будзем. І там вось гэтыя крытычныя стрэлы будуць вельмі вырашаць. Ладно, давайте, окей, бярем тады іх. Хто яшчэ там? Там яшчэ адзін застаўся. Пачакайце. Так, гэтым разам мы не будзем лутаць кожную лухту, возьмем толькі... Што такое? А чаму бунт на пагатове? Нішто сабе... Іх ажно 6 было ў суме. Keep fighting. Все, больш нікога. Хаця, магчыма, гэта проста нейкі рандомныя. Давайте вадзіцы возьмем. Карце, збіраем толькі патроны, што-небудзь, каб палікавацца, папіць і ўсё. Да божух, ну да хто яшчэ? Да адкуль вы бярэцеся? Так, я наколькі бачу, там усё ж яшчэ двое недзе за холмом. Альбо гэта легіянеры, альбо гіконы. Так, супрацьядзе возьмем, гэта спатрэбіцца. Напрыклад, супраць якіх-небудзь касадораў. Свежая бульба. Калі б тут быў які-небудзь на Эндрае цементэры, ён бы мяне прыстыдзіў, што я не беру яе. Гэта хто? А, гэта пёс. І там пёс. Всё, не, псоў не чапаем. Так, я ўсё взяў? Не дадуць дайсці да пячоры.
Так, водицу забрали. Мы потым, дарэчы, можна спраўдзіць, ці адкрылася казино у Прыме. У ім можна будзе памяняць долары, ці як тут яны называюцца, НКР і дынары легіёна на накрыўкі. Бляха, столькі карыснага луту. Пакідаем. Столькі важыць. Столькі каштуе. Свежая груша. Нешта смачнае. Ладно, все. Не будем с кнарами, не будем. О, хлопцы. Nelson's back in our hands. What do you need? Да Bye. нічого Hope особливого. we can defend it this time. When I got this assignment, I was hoping there'd be more gambling. Так, а дзе гэтая пячора? Я быццам бы бачу нешта на мапе. Так, давайте захаваемся. Ну што я думаю. Не зразумеў. А дзе ўваход? Стоп. Я нешта не... А, божухна. Так, цікава, хто тут з ворагаў? Хутчэй за ўсё гэтыя начныя нехта там. Давайте што-небудзь пап'ем. Каб аднавіць жыццё. Пачакайце. Так, тут один придурок нейкую лухту написал. Часам, дарэчы, было б карысна мець якога-небудзь мадэратара ў чаце. Так, давайте, што... Чым можна скарыстацца? Каб жыццё аднавіць. Пуценька. Можна вадзіцы папіць, напрыклад. І можа паесці. Есть што-небудзь такое? Вось гэта з'ядзем. Нейкая музыка дзіўная. Дарэчы, такая музыка, мне здаецца, гучыць кожны раз, калі мы ж абралі на самым пачатку вось гэты асаблівасць, дзікая пустэча. Вось калі прокае вось гэтая дзікая пустэча, то бок нейкі контент звязаны з ёю, то по-моему гучыць вось гэтая музыка. Але я магу памыляцца. Так, не, стоп. А, ну все правильно. Гэта ж
Зброя називається забойця пацуков. Тобто тут пацуки будуть. Ой-ой, а тут радіоактивно. Вельмі радіоактивно. Бляха. Давайте нехай яни сюди підходять. Ніщо собі яни скокають. Ми їх заб'ємо тут? Я потім, може, хусенько пробігу. Пошукаю, де знаходиться ГТ зброя. Ну давай, худшей. All clear. Да покуль не все чисто, там яшчэ ходять. I've got nothing. Бляха, ось де яна ляжить? All mine. Так, сподіваюсь, там хлопці самі розберуться. Ау. Ай-яй-яй, бляха, він болюче укусив за сраку. Зараз помру. Так, меня зараз заб'ють, але это не так страшно. Я все одно покуль що шукаю зброю. Все, крыса съела. Можно, до речі, пробежать, набайтить их на себе, каб яны за мною пайшлі. Пацуки. Идите за мною. Company. Може, хай хлопці там розбираються. ГД разом з Буном. Я не думаю, що яны загинуть від пацуков. Тому все мусить бути у порядку. Там нечто скажуть. Так, Бун фуловий, я так розумію, я не дадусь рад. Як зручно міть напарник. Ай-яй. Бляха. Я тягнув увагу, не заважив, як пацук побіг. Так, усё, один застався. Ні, два. Давайте, хлопці, забейте там опошнього. А, ні, його не бачить. Окей. Де вона може бути? Так, ми набрали за шмат радіації. Стоп, не тут, так? Блях, мені здається, пацук лег. Давай. Давай, посунься. Так я бачу некий магнум. Бачу часопис. Де винтовка? Да божух. Так, видать, придется, я потом не ведаю, пойти на Fallout Wiki и там глядеть. И потом вертаться. Бо я не бачу. Це ж темно так.
Не, мне здаецца, мы яе не знойдзем. З вялікай імавернасцю мы яе не знойдзем. Так, усё, апошняя спроба. І я тады заладуюся, і мы просто пойдзем адсюль. Я потым пагляджу, ідзе менавіта трэба шукаць. Зразумела, яна недзе тут. У гэтай кіпе радыактыўнага смецця. Дзе менавіта я не магу зразумець. Бо тут нейкі просто нож ды рэвальвер, і ўсё, больш нічога. Так, окей, заладоўваемся тады. Можа гэта не ў гэтым месцы, бо тут 2 спускі было. Можа я не ў той бок проста рушу. Во, можа бы трэба сюды спусціцца. Так. Ой, тут какая-нибудь, мне здаецца, будзе мега пацук. Нешта я амаль упэўнены. Так, ну прынамсі ўжо добра, што тут не радыяцыйна. Не, все, пачалося. Так, нічога не разумею. Так, бутэлька молока. Цікаво, ці ёсць там молоко. Адкуль увогуле тут у пячор бутэлька молока? Стоп, я падабраў, атрымоўваецца нейкае смецце, цяпер не магу яго знайсці. А, вось, карацей, так, гэта ўжо пустая бутэлька. Прыгоды ў пячоры. Го, давайте далей тады рушыць. Так, пацук скокнуў нам на твар. Прыгажун. Всё? Можа тут? Дакладна тут. Ой. Не, спадара пацука не заўважыў. Нейкі пацук незвычайнага памеру. Як тут написано. Всё, дакладна, яна недзе тут будзе. Так, я спадзяюся, тут няма ніякіх пастак ці чагосьці такога. Всё? Ну всё, шукаем. Так, часопіс гэта добра, але мы прыйшлі не за гэтым.
Так, тут некі, відаць, лекар жыў. Так, і ідзе. Ці я просто сляпы не бачу. Так, ну тут шмат часу. Вось яна, бляха. Все, найс, знайшлі. Давайте збярем всялякую сансет са спарылу. О! А вось гэта круто. Покоцаная, правда, але... Гэты гарнітур дае абарону ад радыяцыі. Назад з пячоры пойдзем у ім. Так, больш няма сансет са спарылу? Ну, быццам бы не. Так, стоп, не, я нешта не лутанул. Все, цяпер дакладна ўсё. Давайте захаваемся. Альянс, здоровки. Ну, я мяркую, на заводах і не такіх пацукоў можна было знайсці. Та можа нават і маленькі бы лічыўся. Так, як выйсці адсюль? Все, знайшлі. Ох. Так, я ў гэтай пячоры правёў, мне здаецца, хвілін 20. Бляха, зноў знайшлі легіянераў. Ну яны пакою не дадуць. Здорово. You're mine. Сядзіш? Нет. Ён здаецца. Не хацеў змагацца. Свежая морква. І гарэхі нейкі. Так, 20 хвілін дзеля таго, каб знайсці вось гэтую зброю. Это унікальная вармінт вінтоўка. А што я гэта, дарэчы, за... Ну так быццам бы не написано, што ёсць нейкія абілкі. Отсюда, дарэчы, бачна новак. Вось, дык, карацей, я так бы быццам бы няма ніякіх абілак, але яна мусіць быць даволі добрай зброяй. Можна патэсціць на ком-небудзь. Дарэчы, а што там за дарога? У той бок. Не зусім памятаю. Давайте пройдемся осторожно. Так это кто? Это мураши? А не, это рад скорпиона. Давайте потестим на их нашу зброю. Давайте, правда, отремонтуем. Вот что я думаю. Во. Что такое? Так, ну гэта маленькі, але все одно
Адлецеў даволі хутка. Guess we made it. Не, ну слухайце. Даволі добрая зброя. Дзяўчына нейкая ходзіць. Ты хто? The NCR took back Nelson. Maybe they can win this war after all. Это не NCR. Блях, это не НКР адбілі Нельсон. Гэта я прыйшоў і адбіў. Ну супер. КР ходзіць усім расказваць, што это яны адбілі Нельсон. Тут, дарэчы, не самае добрае месца. Тут гулі мусяць хадзіць, наколькі я памятаю. Трэба быць асцярожнымі. Мы так крышачку пройдземся. Адкрыем уже якую-небудзь лакацыю. А каб была кропка для хуткага перасоўвання. Это что такое? Так, знайшлі нейкі кэмп. Я не памятаю, як правильно назваць вось гэту... ну, не тое, каб фракцыя, але тут ёсць такое гаспадарства, якое збіраецца... займаецца зборам усялякага смецця. Будем называць іх збірацелі. Ладно, давайте рушить тады у бок Сёрчлайта. Там мусіць хадзіць патрулі НКР. Мы з імі крыху паразмаўляем. Я спадзяюся, нам накінуць які-небудзь квест. А вось, дарэчы, гулі. Прытым гэта былыя вайскоўцы НКРаўскія, наколькі я памятаю. Ну, мы да Сёрчлайта зараз дойдзем, і яны там распавядуць гісторыю, што здарылася. Ого! Гэта, правда, выглядае ўсё вельмі жудасна, з такімі тэкстурамі. Так, пачакайце. А гэта што такое? Гэта чый лагер? Я спадзяюся, гэта НКР. Рейнджерская станція Ехо. Ну, добре. З гулямі, до речі. Слухайте, може покрасти їх криху? Дайте хлопця ось гэтага так отодвинем криху у бок, каб ён не бачив. Іди там, друже, погуляй. Мне потрібно антирадин. Що таке? Так, ніхто ж не бачив, правильно? Бо ми зараз пойдем у Searchlight, там вельмі радыяцыйна. Так, почекайте. Стоп, у меня зноў чат залагаў. Гэта жанчына? Так, стоп, это хутчэй за ўсё пытанне, якое было некалькі хвілін таму, правильно? Ці пра каго ты? Не, гэта наўрад ці жанчына.
Па голасу гэта мужчына. Ты хто? Hey, welcome aboard. Nice job out there. Ну, быццам бы мужчына. А, я гуляю за жанчыну. Так, я гуляю за жанчыну. Не бачу ніякага сэнсу гуляць за мужчынскага персонажа. Не памятаю, што тут знаходзіцца. Таму я нават сюды не пойду. Мы можам так прайсці ўздоўж берагу. Дарэчы. Там можна будзе на... Не памятаю, як гэта месца называецца. Там, карацей, ёсць лагер легіянераў. О, дарэчы, гэта аэрапорт Сёрчлайта. Карацей, недзе там ёсць лагер легіянеру, і побач з ім можна знайсці даволі добрую снайперскую вінтоўку. Магчыма, можа зараз туды пойдзем. I don't remember getting informed about any new transfers to this post. Так я так просто прыйшоў павітацца. Што вы тут робіце? The Legion's got a major crossing point down at Cottonwood Cove, so we keep an eye on them from up here. You know, if McCarran would send us some more men, we could do more than Ну, watch. наконт Эллы Парнел, мяркую, што вось у гэтым рэдактары гэта было б складана. А вось у рэдактары чацвёркі ці 76-го, магчыма, можна зрабіць. У мяне хто? Я не ведаю. Я не трымаў у галаве пэўны вобраз чысці, калі рабіў яе. Так, і вам нейкія прыпасы патрэбныя, ці што? The Legion's been sending raiding parties across the river in larger numbers lately. We don't have the men at this post to intercept them all. Okay. Skirmishes, mostly. The Legion raiding parties usually fall back when they know it's us they're up against. Carry on. Ты не пашышанка распавядай. Да я не ведаю, на каго яна падобная. Ты ж дэфолтны персонаж. Ну, па сутнасці, я там зусім яго крышачку падправіў. Я, дарэчы, выпадкова зарабіў ёй нейкія вусы ці штосьці такое. Хаця так, здаецца, не бачна. Я памятаю, што калі я рабіў, мне казалі, што я выпадкова зарабіў вусы. Дарэчы, наконт вусаў. Я ўсё чу. Ну, быццам бы няма вусаў. Можа, вы мяне надурылі тады? Выглядае, по-моему, без вусаў. Што хацеў сказаць на вось гэтай станцыі рэнджерскай. Як вы бачыце, НКР даволі добра ставіцца да таго, каб на службе у іх былі гулі. Яны абсалютна не супраць. І гулям праца, і у НКР людзі. Все задаволеныя. І я мяркую, гэта, дарэчы, тыя, хто пацярпеў у Сёрчлайту. Возера нейкае. Ну як возера? Ой-ой-ой, не-не-не-не. Я думаў, гэта нейкі прут, а там так радыяцыйна. Так, а вось гэта, дарэчы, той самы лагер легіянераў. Адсюда гэта выглядае як нейкая лютая мазня. Без тэкстур, без нічога. Але паверце мне на слова, гэта яно. Слухайце, можна тут неяк так прайсці і патрапіць на вось гэтую вышку, дзе можна знайсці снайперку. Мне, дарэчы, здаецца, мне хапае узлома. Давайте пройдемся, раз уж все одно мы тут побач. Нож надышла, дарэчы. Небо прыгожае. Так, это что? Знайшлі нейкую шахту. Магчыма, потым яшчэ нам спатрэбіцца сюды прыйсці.
Там нейкі гуль хадзіў, я карацей яго абыйду. Я не буду з ім файціцца. У гулей, дарэчы, крышкі былі. Ну, накрыўкі. Я магу его крыху паварушыць? Не магу. Цяжкі. Які ў мяне рост? 1,86 м. Наколькі памятаю. Ну хіба што ён не стаў менш за гэты гады. Я просто не памятаю, як гэта працуе. Ці можна стаць меншага росту з часам? Хоць мне здаецца, мы дайшлі да гэтага месца. Слухайце, гэта яно. Так, найс. Зараз яшчэ будзе адна крутая зброя у нас. Так, ты яно? Всё, дзе гэты? Шукаем. Так, very hard. Не хапае, 100. Блях, толькі не кажыце, што мне няма часопіса на узлом. Так, это ремонт, энергетичная зброя. Ты уже 165, ну неправда. Да не, немагчыма настолькі... О, знайшоў. Немагчыма настолькі з часам згубіць рост. Да ну, быць такого не можа. Так, дзе? Вось, вось. Так. Де божухна. А що такое? Чому не атрымоўваецца? Все, найс. Гэта снайперская вінтоўка габійскай кампаніі. Абсолютно лютая зброя. Чакайце. Давай альянс уявім, што я 1,40 м. Мне галоўна, каб гледашам было прыемна на маіх страмах. Я не супраць для гэтага пабыць 1,40 м. Так, што я хацеў? Адрамантаваць я хацеў, вось што я хацеў. Найс. Все, імба. Знайшлі імбу. Захаваемся. Так, а што тут яшчэ ёсць? О! Накрыўка з гэтым. Зорачкою. Так, кніжак ніякіх няма. Так, окей. Улічваючы, што мы цяпер варожа ставімся да легіянераў, ну, то бок яны да нас, і мы аўтаматычна, бо з намі бун. Да ладно, Нік, ты табе што шкада, што? Так вот, што я казаў. Мы пакуль не пойдзем у гэтым Катон... Коуп, бляха, не памятаю назву. Катонвуд Коув, вось. Бо там нам не будуць рады. Я, магчыма, потым без буна прыйду сюды, а апрану адзенне легіянераў, каб яны мяне не пазналі.
Так, там нейкая локацыя. Пойдзем адкрыем. Можа, чарговая пячора, як заўсёды. Так, бун кагосьці заўважыў. Гулі. All clear. Ну все. З нармальнай зброяй цяпер. Так, знайшлі нейкую шахту сёрчлайтаўскую. Я просто так крышачку пахажу, каб адкрыць лакацыю. Бо нам трэба будзе потым сюды тэпацца яшчэ. Все добра, жартамі, все добра. Так, агонь зноў заўважыў. Давайте пакуль не будзем губляць патроны, вось гэтыя добрыя. І возьмем... У нас на лакі шмат патронаў і таксама на задган. Давайте пакуль што з гэтай зброі паходзім. Я не зразумеў, чаму мне далі карму за тое, што я забіў гэтага гуля. Гэта зусім негуманна. Абсалютна. Нават не гледзячы на тое, што яны дзікія. Бачыце, якое святло? Тут, карацей, у горад лепей не заходзіць без добрай аховы ад радыяцыі. Але там даволі цікавы квест быў. Спачуваю, Альянс, спачуваю. Это что такое? Так, я знайшоў нейкі ўваход у чарговую шахту. Але тут скалы без тэкстур, нейкая поўная жуда. Не, я кажу, нейкая лухта з гульнёю. Типу, у меня тут нечто з асвятленнем. Тэкстуры нормально не працуюць. Слухайте, давайте пошукаем. Тут недзе побач мусяць быць гэтыя ВР НКР. Можа, яны крыху нам распавядуць пра Searchlight. Так, ну я аднаго бачу на радары. Так, гэта гулі. Так? Гулі ці не гулі? Так, ну быццам бы гулі. Бун, не трэба. Ну пачалося. Іх, дарэчы, мне здаецца, лепей лутаць. Ага. Бо іх по квесту трэба было б забіваць. Бун, не, пойдзем сюды. Гайс, супакойцеся. Бляха, давайте карацей апранаць. Вось гэты гарнітур супраць радыяцыі, бо яны тут пачалі ўжо месіцца з мясцовымі гулямі.
А їх наколькі пам'ятаю, треба було б забивати по квесту. Бляха, вони зараз позабиваються всіх, а я потім трупи буду шукати. Каб залутати їх. Все? Успокоились? Будем НКР шукати. Мне потрібний квест. Ось тут не мусять сидять, так? Спите? Кто у вас головный? Hang on there, traveler. Ah, You want to what's the steer deal? clear of this place. The whole town's irradiated to high hell. Так і куди мені рухатися, коли не сюди? Head north toward Novak. Look for a big dinosaur. Can't miss it. Да я веду, де Новак. Because it's a far safer place to be than here. I was stationed at Camp Searchlight before the incident. I've since taken it upon myself to keep travelers away from the area. Карацей, тут типу вось гэты горад Searchlight. Ён раней быў звычайны горад, а потым легіянеры зрабілі тэракт. І, карацей, скінулі нейкія радыяцыйныя бочкі на горад. І ў выніку там все позабівалі шмат людзей, шмат хто з ваяроў з НКР ператварыліся ў гулей. Горад у гаўне, ўсё радыяцыя. Но мне здаецца, ён зараз накіне нейкі квест, і там будзе таксама нейкі квест з нейкімі бандытамі даволі цікавы. Ты пра ЕД? Альянс? Гэта глухта, якая з намі побач лётае? Stay safe. Wish I had a first recon guy looking after me. Вось пра гэтага? Так, гэта наш сябар. ЕД завуць. Ты куды пайшоў? Стой. You're back. What can I do for you? I was stationed at Camp. I've since taken. Так. Вось давайте яго распытаем наконт Searchlight. Што здарылася? Some legionaries snuck into the camp and set off some kind of radiation bomb. I don't know where they got it, but it was damn effective. Killed almost everyone and turned the rest into ghouls. Ну, ось як я і казав, карацей. Так, а ви як вижили? I was out on patrol at the time, so I wasn't in the camp when it happened. There were a few others with me after it happened, including some of my superiors. Between radiation poisoning and attacks by the Legion, they all died out. Як легіон сюди потрапив? I don't know, unfortunately. There may be clues somewhere inside the camp, but I'm not about to run in there to find out. Ну, карацей, ми потім яшчэ по самому гораду паходзім і паспрабуем дазнацца, як менавіта легіон гэта зрабіў. Так, магу я спытаць што-небудзь? Sure. А гэта ўсё? Head north toward Nova. Так, што небяспечна ў гэтым месцы? The whole area is irradiated and filled with mutated creatures. Што менавіта за тут пачвары? Mostly ghouls and a handful of radscorps. I think some geckos moved in not too long ago. They seem to stick mostly to the south end of the camp. Так, а я спадзяваўся, што нейкі квест накіне. Head north toward Novak. Look for... Okay. Ma'am. Ну, мем, дык мем, так а што? Квеста не будзе? Дай квест. You're back. What can I do? I've since taken it upon my... Так, а ці нехта яшчэ выжыў? None that aren't feral ghouls. Those poor bastards. I can't imagine how they must be suffering. I'd like to put them out of their misery, but I don't have the heart to do it. О, Can you do me a favor? вось гэты квест. Карацей, тыпу, у чым, што ён менавіта просіць? Тут, як я ўжо казаў, некаторыя з ваяроў НКР яны ператварыліся ў гулей, і ён нас зараз папросіць проста, ну, тыпу, як з пункту гледжання нейкіх гуманных такіх мэтаў пазабіваць іх,
Бо яны ўжо ўсё адно, ну, іх уже ніяк не выратаваць, гэта дзікія гулі. І мы яму дапаможам. Тут просто карацей трэба будзе хадзіць, забіваць іх і збіраць з іх жэтоны. Ну, звычайныя такія ваярскія жэтоны, чтобы пацвердзіць, што мы іх забілі. Іх там недзе каля 10 штук трэба забіць. Чатвярых мы ж забілі ўжо, пакуль вось тут хадзілі з бунам і ід. І я так разумею, прыкладна 6 яшчэ трэба знайсці. Так, якую паслугу? I want you to put down the troopers that changed, turned into ghouls. Так, я готовы. Thank you. Could you bring me their dog tags? Так, Some of вядома. the troopers should still be wearing them. I'll give you some caps for each one you bring back to me. There's an old rifle in it for you if you can bring me at least 10. Oh, and take these radiation supplies. You'll need them. О, найс. Ён нам яшчэ і крышачку падкінуў антырэадына. Ага. Так, это гэты квест? Нам аўтаматычна накінулі, так? Окей, мы сабралі 4. Дайце я спраўджу, каб упэўніцца. Так, ось 4 у нас ёсць, і нам патрэбна яшчэ 6. Дайце са зброі возьмем што-небудзь прасцей. Давайте з лакі пакуль паходзім. Так. Ну, давайте закидываться тады антырадынам. Дарэчы, трэба будзе да доктара схадзіць, каб ад залежнасці пазбавіць нас. А то мы ўжо назбіралі праз наркотыкі. Так, дзе радыкс? Так, ядзім радыкс. І... Давайте радавэй таксама закінем. Можа 2 нават. Все, пойдзем. Чакайце. Так, Альянс, наконт твайго пытання. Так, паміж 3-м і 4-м быў вось гэты, якраз Нью-Вегас. І больш не было. Бежим бліжэй да ворагаў, бо бун здалёк заўважае даволі іх і пачынае шмаляць, я просто потым трупы не знайду, гэта будзе праблема. Так, 4 тут. Недзе трэба будзе знайсці яшчэ 2. Так, перамога. Ой, я бачу яшчэ аднаго ворага на радары. Слухайте, даволі хутка сталі ўзроўні накидваць. Давайте яшчэ зброю закидваць. І што, і куды яшчэ? Давайте і размову далей. Стоп. Я гэтага лутануў, ці што? Дзе ягоны жэтон?
Так, плюс яшчэ 2, я спадзяюся. Так. Так, і сколькі у нас зараз? Там просто з аднаго не выпало. Атрымоўваецца у нас зараз 9. 9. І магчыма... Так, карацей, калі я не памыляюся, тут один гуль, ён будзе не дзікі. Только яго знайсці зараз будзе трэба. Так, трэба спраўдзіць. У меня радыкс яшчэ працуе ўвогуле. Так, працуе, але у нас радыяцыі вельмі шмат набралося. Давайте радавыя яшчэ адзін з'ядзім. Блях, я не памятаю, якім менавіта доме ён жыве. Зараз будзем бегаць, шукаць. Так, это НКР. Окей. Карці, шукаем дом, у якога дзверы не закалочаны. Каб увайсці. Стоп, бачу яшчэ аднаго ворога. На радары. All mine. А, бляха. Это рад скорпіони. You're mine. Ой, не подиходь. Некий перк за забойство атрымалі. Так, все, я знайшоў дом патрэбны. Давайте захаваемся. Ну, слухайте, тут даволі утульна. Калі не браць ва ўвагу радыяцыю. Так, все, радык скончыўся. Дзе гэты хлопец? Так, ён спіць. Падымайся. Давайте захаваемся. Падымайся. Yes? Who the hell are you? Better yet, what the hell are you doing in this cursed place? Мы, вядома, You know what? Forget it. It doesn't matter. Welcome to Camp Searchlight, the shittiest place on Earth. такі прыязны. Мы, вядома, забіваць яго не будзем, мы з імі зараз дамовімся. І, дарэчы, мы ему зараз распавядзем, што НКР на службе НКР таксама працуюць гулі, і каб ён шоў адсюль і, ну, працаваў далей. Давайте спытаем, што можаш распавесці наконт лагера Searchlight? Not much, I'm afraid. What do you want to know? Динозавра можна забраць. І я, дарэчы, на самым пачатку стрыма распавядаў. Я, карацей, я на папярэднім стрыме хадзіў увесь стрым з перагрузам просто лютым. І я, карацей, без стрыма потым паглядзеў, скінуў паўсялякае смецце, ўсё, што я там налутаў за папярэдні стрым. І я заўважыў, што ў мяне было 28 кілаграм гэтых бляхасраных дыназаўраў, якія я скраў у гэтага, у кліфа, у краме. Я як дурак увесь стрым з гэтымі дыназаўрамі хадзіў. У них 280 штук было. Так, а якая гісторыя гэтага лагеру? I know that this place was originally a mining town before the NCR took it over. I think they mined gold before the war. Sorry, I don't know much more than that. Не ўсіх... Не выкінуў, я іх склаў у гэтым.
у сваім пакоі Новаку. Шкада такое выкідаць, дыназаўры як-ніяк. Так, чаму ты ўсё яшчэ тут? I'm here because I have nowhere else to go. Ну гэта неправда. У НКР працуюць гулі. Мы ж літаральна, мы ж сустрэлі лагер, дзе былі НКРаўцы гулі. І гэтага трэба знесці. Ну тут хутчэй за ўсё гэта будзе крадзеж. Ну мы можам скрасці. Галоўна, каб ён не бачыў. Так, а чаму ты не пераўтварыўся ў дзікага дагэтуль? I'm guessing it's because I'm outside of the heavy radiation areas. I'm not going outside to find out, though. Окей. No, I'm not. Not yet, anyway. I'm Private Kyle Edwards, former NCR trooper. Кайл Эдвардс завуць. Чаму ты былы? Ну ты ж усё яшчэ працуеш на НКР. Чаму ты лічыш, што ты былы? Couldn't you tell? That damn radiation bomb got me. I can't serve the NCR like this. Дон тобі на здароўкі. Так, я згодны. І гэтыя, і сувеніры, ракет таксама спатрэбяцца ў гаспадарцы. Так, атакаваць мы яго не будзем, як я ўжо казаў. Слухай, я лічу, яны табе дазволяць вярнуцца. I'm not so sure about that. I don't know how the NCR feels about ghouls. Да нормально. Блях, ну у меня няма варыянту сказаць яму, што у него ёсць магчымасць. Мы можам зараз тэпнуцца ў той лагер з НКРаўцамі гулямі і спытаць, ці гатовы яны прыняць да сябе яшчэ аднаго. Так, давайте гэты квест пакуль што выканаем, мы потым да яго вернемся. Yeah, I am. What of it? Дай мне, калі ласка, свой жетон. Sorry. I'm not about to give it up. It's the only thing I have left that reminds me of who I was. Блях, у меня крышечку зусім не хапае размовы. Давайте паглядзім. Later. Чы можна падвысіць размову. Так, нацепім гэтую піжаму сексапільную. Колькі зараз навыка размовы? 59, бляха. Ёсць спиртное якое-небудзь? Так, бахнем скотч. Іх трэба хутчэй з ім размаўляць. Падымайся, падымайся. Я без абароны. Yeah. Yeah. Дай мне, калі ласка, свой жетон. Можем сказаць ему, што ён і так, ну, крацей, ён не праз жетон гэты свой чалавек. Ну, то бок, ён усё яшчэ чалавек, нягледзячы на тое, што ён ператварыўся ў гуля і выглядае вось так. Гэта ўсё не важна. You're probably right. Here, take it. Так, все, перапранаемся назад. Тут так небяспечна хадзіць, каб вы ведалі. Так, ён не бачыць? Я просто яго часопіс хачу скрасці. Написано detected. Пойдзем аддадзім жетоны гэтаму хлопцу. Дзе тут НКРаўцы побач? І пасля гэтага я тэпнусь у лагер з гулямі. Я спытаю, ці могуць яны яго прыняць назад. Ну все, я ж уже отышоў. Хопіць меня травіць радыяцыяй. You're back. What can I do for you? Так.
Вось жетоны, які табе патрэбны, Thank блін. you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Так, ён даў накрывак. Я спадзяваўся, што таксама дадуць і рэпутацыю НКР. Магу я цябе спытаць наконт вось гэтага Эдвардса? Who's Private Edwards? Ну, гэта ваш былы ваяр? If he's a ghoul, he should be put down. I can't let a rabid dog suffer. Stay safe. Ах ты гавнюк. Ён супраць таго, каб ён вяртаўся. Ну-ка, пачакайце. Вось гэта эха станцыя. Вось там былі гулі. Пойдзем спытаем. Чакайце. Не-не-не-не-не. Что такое? Бляха, ну супер. Попьем водицы. Першы вылет за сёння і другі ўвогуле. Не ведаю, чаму менавіта ў дадзены момант яна вылецела. Ну там быў сейф насамрэч перад самым ТП, перад тым як мы тэпнуліся ў гэты лагер, таму нічога страшнага абсалютна няма. Так. Спроба номер 2. Так, з ким тут з вами поразмовляць? Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. Ви з гэтым ми би? Gotta wonder what the hell a civilian is doing here. Так, що гэта за месца? Ranger military outpost. We're keeping an eye on the Legion activities south of here at Cottonwood Cove. Nothing going on down there at the moment. Just the usual slave trafficking. Poor bastards. Так давайте крыху з ім паразмаўляем наконт легіянераў. І можа ён, ну, у рэшце рэшт у нас з'явіцца варыянт падагнаць ім новага ВРа гуля. Believe me, I would love orders to take Cottonwood Cove apart and kick the Legion back across the river. But the brass at McCarran doesn't want us to waste resources on something they consider a minor target. So we just get to watch. Гэтая карта, ну, частка карты ніжэй. Тут уже куды я не прыходжу, з кім не размаўляю з НКРаўца, ва ўсіх не хапае прыпасу. І гэта дзіўна, бо тут побач вось гэты Cottonwood Cove, тут паўсюль ходзяць легіянеры, ім бы насамрэч вось падтрымаць вось хлопцаў, якія тут працуюць. Легіён ведае, што вы тут назіраеце адсюль за імі? Undoubtedly. Rangers are tough nuts to crack, though, and any force small enough to launch a surprise attack isn't going back in one piece. On the other hand, if the Legion goes for a full-scale attack, we'll see them coming, fall back, and wait for reinforcements. Ну, хлопець, So я we ж know вас- what they'll do, я and they ж- know what we'll do, so we just sit around and keep an eye on each other. Я ж знайшоў вас, тут мусіць хутчэй за ўсё і легіон ведае, Yeah. што вы тут. What do you want now? Бляха, не, няма варыянта, пачакайце. Можа тут яшчэ адзін рэнджер ёсць. Ты галоўны. Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. Nice job out there. Стоп, а з кім паразмаўляць-то? Glad you're with us. Ну, блін. What do you want now? Пачакайце. Hey,
Welcome aboard. З гэтымі таксама не магу паразмаўляць, так? When I got this assignment, I was hoping there'd be more gambling. Стоп, ну гэта тупа неяк атрымоўваецца. Ну вось, я ведаю. When I got this У гэтым assignment, лагеры I was дакладна hoping- When I got ёсць this assignment, I was hoping there'd be more НКРовцы gambling. гулі. Чаму я да гэтага хлопца не магу сюды накіраваць? Так у меня дагэтуль нейкі квест, ці што? Стоп, я квест гэты не здаў. Бляха. А як так? Я ж здаў квест, пасля гэтага тэпнуўся, і ў меня вылецела гульня. Окей, я, магчыма, сапраўды не здал его. Бляха, вяртаемся. Я, відаць, дарма туды-сюды лётаў. Nelson, you're back. What can I do for you? Яму трэба пакрысе здаваць кожны. Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Бля, неправильно зразумеў. Окей. Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Ну окей, будем Thank you. спаміць. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Гэты варыянт дыялогу. Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Чаму нельга было ўсе адразу здаць? Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Гэта вельмі дзіўна. Thank you. Every tag you bring me is one more soldier at peace. Так, вось апошні жетон. Thank you for the help. I can rest easier knowing those poor soldiers no longer have to suffer. Окей. Можа, цяпер у меня будзе магчымасць дамовіцца наконт гэтага хлопца? You're back. What can I do for you? Не, гаўна там. Бляха. Окей. Давайте, мы здалі гэты квест, можна цяпер паспрабуем вярнуцца. А чаму побач з намі няма ідэя? Що такое? Ён ад самага лагеру сюды летеў? Ён з намі не тэпнуўся, ці що такое? Так, і гульня себе вельмі дзіўна паводзіць. Glad you're with us. Glad you're with us. What do you want now? Прыміце аднаго хлопца да вас, калі ласка. Блядь. Glad Да you're with us. божухна. Да як так-то? Окей, а з кем тады паразмаўляць наконт яго? Ну, пойдем яшчэ раз з ім паразмаўляем. Уже я нешта не зразумеў. І між іншым таксама дыназаўра скрадзем. Давайте скрадзем. Еде пропусти, калі ласка. Так, ён прачнуўся. Не даст нам скрасть динозавра. Так, это свінства, але ў яго тут антырадын ёсць. Яму он просто уже все одно в любым выпадку уже не патрэбны. Где динозавр был? Все? Hey there. Все, скралі ўсё у беднага хлопца. Yeah. Даць яшчэ раз паспрабуем з ім паразмаўляць наконт
того, як яго... Наконт таго, каб ён вярнуўся да НКР. I don't really know the details of it. Next thing I'm here. Можа, это вось гэты варыянт дыалогу, дарэчы? Believe me, I'd love to leave. But I can't because I don't know what effect the radiation will have on me. Так, ну гулі імунныя да радыяцыі, гэта я дакладна ведаю. Гэта адзіная рэч, наконт якой ты клапоцішся? Rad scorpions. Fuckers creep the hell out of me. I'm not going outside while they're still crawling around. А я іх заб'ю, дарэчы. Рад скарпіёнаў гэтых. Are you sure about that? Ну так, дакладна. Стоп, я хіба не забіў? Мне здаецца, забіў. Бляха, давайте... Ладно, скажем, можа, магчыма, там нехта яшчэ застаўся звонку, але мне здаецца, я ўсіх забіў. Nope. No way. I'm not going anywhere until I know they're gone. Так, ладно, я паклапачуся наконт гэтага. Дай прайсці. Едзіць! Бляха, зараз заб'ють наших. Так, мінус бум зараз буде. Не? Я думав, там криху інші радскорпіони. Не настільки гігантські. Дон до бідон, ага. Я просто... Мне здавалося, що я їх забивав. Я не думав, що тут настільки гігантські вони будуть. Вони просто так раптовно ще з'явилися. Ми зараз помремо від радіації. Як сказав осел гипопотаму, пора веселиться. На, Святарь, здоровки. Yeah. Что вы за фигню верзете? Жонка вот сядить, малює тут побач. Вітаночки, вітаночки. Are you sure about that? Так, я всіх забив. Maybe it's time for me to leave this place then. Any ideas where I can go? Во, ось нарешті. Так, Так, магчыма, вось гэты сержант, якому мы аддавалі гэтыя жэтоны, будзе не супраць, калі ты далучышся да іх. Are you sure he'll be okay with it? Я Not everyone дамоўлюся, is не crazy about хвалюйся. ghouls. Я дакладна ж бачыў адзін лагер, дзе гулі былі. Давай з ім спярша паразмаўляем. Really? Thanks. I owe you one. Да, няма за што. Пойдзем. Так, дзе ён? Так, мы зараз загінем. Трэба есці антырадын. Падрабязнасці Так, ладно, вы, я так разумею, разумееце адзін аднаго, пра што у вас там размова. Так, дзе гэты бомж? Давайте яшчэ раз у яго спытаем. Стоп, а дзе ён? Дзе ваш галоўны? Только не кажите, что он помер. Где он? Блять, а где это сержант?
Дайте скрадзем патроны. І вінтоўкі, дарэчы, можна скрасці. Так, стэмпак я красці не буду. Вунь яны, божухна. Гэта іншыя былі. Нешта вы далёка уходзіце ў патруль. You're back. What can I do for you? Who's Private Edwards? Дазволь яму далучыцца. If he's a ghoul, he should be put down. I can't let a rabid dog suffer. Да, блядь, ну ты говна, кавалак. Блях, окей, зноў тэпаемся ў той лагер. Мы будзем зараз скокаць туды-сюды, пакуль я не зразумею, як правільна выканаць гэты квест. Такое пачуццё, што у нас усе беларусы жывуць ва Вроцлаве. Насамрэч тут не так уж шмат дзеля справядлівасці. What do you want now? Nothing. Блядь, да што ж такое? Окей. Варыянт з гэтым хлопцам не пракаціў. Я просто не памятаю, як там правильно весці дыялог вось гэта. Бля, дзе ягоная хата? Блядь, я згубіў дом, дзе ён жыве. 8. Мы будзем іх... Карацей, трэба арыентавацца на кіпу, бляха, памерлых рад скарпіёнаў. Так, давайте поразмаўляем. Yeah. Так, окей. Так, вы там самі разберацеся. I'm here. Так, это вось тут. Стоп, дзе гэты варыянт дыялогу? Believe me, I'd love to leave. Yeah, but I don't want to go feral. And that's probably what more radiation would do to me. О, дарэчы, яму можна сказаць, ён на контррадыяцыі клапоціцца, але яму можна сказаць, што ён баіцца, што ён, калі ён пойдзець адсюль і ў якое-небудзь іншае месца, ён ператварыцца ў дзікага гуля, але справа, бо, ну, калі на яго будзе ўздзейнічаць радыяцыя, але справа ў тым, што ён і так жыве ў доме, дзе гіборыць радыяцыя даволі моцна. Look, just leave me alone. I'm not going outside. Бля, да пойдзем адсюль, Yeah. хлопча. Блять. I'm here because I have nowhere else to go. Я, магчыма, заруініл квест, бо я спярша паразмаўляў з гэтым. З сержантам гэтым. Believe me. Давайте паспрабуем разобрацца, як можна адрамантаваць гэты квест, блядь. Я, відаць, усё заруініў. Так я тэпаўся, Дон да бідон. Я тэпаўся на станцыю Эха. Там са мной ніхто не хоча размаўляць. Пачакайце, хто там што пераламаў? Так я не зразумеў вашу размову. Спадзяюся, усе жывыя. Дык вось, я, карацей, я хадзіў на станцыю Эха. Там няма тыпу галоўнага гуляў, іх наадварот нейкі звычайны гэты рэнджер кіруе гэтым лагерам.
І, типу, я з ім паразмаўляць не магу. Бляха, хлопец. Так, на кон скорпіону ми розібралися. Так, скорпіони ушли. Яны дакладно ушли. Вось. Я знайшов нарешті ту ветку діалогу, яка веде куди треба. Так, з гэтым хлопцем я паразмаўляў. Так, я з ім паразмаўляў, ён быў супраць. Вось гэта што такое? You know what? Why the hell not? There are plenty of places out there to explore, and I'm kind of... Стоп, куди ён пабег? Блять, придурок. Так, ми його просто вигнали з хати. Гэта будзе складана. Може зараз можна? Да я не адмыслова гэта зарабіў. Я не магу разабрацца, чаму ён, ну, типу, не хоча нормально, по-нормальнаму долучыцца до НКР. Так, рад скорпіёнаў няма. Дакладна. Сержантам Асторам я паразмаўляў, ён супраць. Можа, вось гэты варыянт? Any ideas where I can go? Я яго просто накіроўваю пустэчу. Ну гэта лухта поўная. Блядь, да што ж такое? Прабачце. Спадзяюся, гэта было не надта гучна. Окей, давайте вяртаемся на эхо зноў жа. Там моя будзе апошняя спроба. Я, можа, потым не ведаю, спраўджу, як гэта правильно зрабіць. Я, магчыма, заруініў квест праз тое, што я не ў той паслядоўнасці паразмаўляў з усімі. What do you want now? Вось гэта галоўны тут. Ён, карацей, ён не дае мне магчымасці, каб гуль далучыўся. Гэты са мной не размаўляе. Гэты таксама. We won't go quietly. The Legion can count on that. Ну, все. Я не ведаю, я потым пагляджу, магчыма, можа, кансолью неяк пафіксіць квест. Мне здаецца, я яго зламаў. Но я больш нікога не бачу, з кім тут можна паразмаўляць. Looks like we... Дзе гэтая прыдурачная? Зараз, дарэчы, тэпнемся ў Гудспрынгс, трэба будзе ад радыяцыі палікавацца. Альбо, дарэчы, можна схадзіць да доктаршы, якая ў гэтым, у Новаку. You're back. What can I do for you? Дай Эдвардсу вярнуцца да вас, калі ласка. If he's a ghoul, he should be put... Да калі ласка, ну што ты за гаўна кавалак такі? Все.
Я не ведаю. Ну, хай сядзіць, чакае. Ну, карацей, у меня пакуль няма вырашэння. Я не ведаю, з кем там трэба паразмаўляць так, каб ён нарэшце пагадзіўся. Все, ў сраку. Пойдзем палікуемся ад радыяцыі. Дзе доктарша? І пойдзем у Форлан Хоуп. Все, бо я не ведаю, што What can I далей do for you? Так, пачакайце. Мне нешта хочуць. Я зразумеў. Так, жонка не можа адкрыць, бляха, хуйню з фарбамі. Баночку. На здоровье. Так, можешь позбавить меня от Are радиации? you sure? You won't be able to read in the dark as well. Блять. Я, видать, шмат радиации назбирал. О, 100 накрывок. Ну, на, забирай. Okay. And remember, if this doesn't help, try taking a bath in tomato juice. Чё? Это было хутка. Все, сапраўды? Так, давай яшчэ... What can I do for you? Ад залежнасці мяне Hey, таксама... Pipe down. We can't talk about that here, out in the open. Oh, you mean you want a cure? Oh. Ага, окей. Это был смешный диалог. Она подумала, видать, что я ей нечто іншае прапановую. Так, вы про что тут? Да ладно, там не так уже было складана открыть, я широ кажу. Можа, насамрэч ты альянс і прав. Ну, маеш рацыю, хто яго ведае. Бо адкрыць было даволі лёгка. Так, бяры 50 накрывак і вылечы, калі ласка, мяне ад залежнасцей. Okay, there you are. The convulsions should stop in the next 1 to 12 weeks. If they don't, try holding on to something that's very still. Дон Дабідон, а що ти мав на увазі наконт сустрэчы? Ты хто у чаце? Так, крышачку хочацца піць. Можна паспаць, дарэчы. Пойдзем крыху паспім. І можа накіруемся ў Форланд Хоуп. А што мне наконт брані, дарэчы? Для меня броня ўся разбітая. Давайте таксама яшчэ тэпнемся, можа, на гэты, на аванпост, адрамантуемся. Так, давайте спаць. А паспім, ну я не ведаю, 8 гадзін. Так, добре. Що, до речі, можна взяти, продати? Так, ось гэта, пэўна, шмат каштуе, там не будзе каму загнаць. Я вінтоўку, дарэчы, знайшоў. Даволі добрую. Давайте яе скінем. Я не пэўнен, што я буду карыстацца, але вінтоўка неблагая. Прабачце. Што прабачыць? Я рыгнуў. Ну, гэта не прыгожа. Але дарую.
Так, давайте скидывать тады можа патроны, якія нам не патрэбны. Куценька з гэтым разбяромся. Так, і пойдзем зараз. У меня есть какое-нибудь смецце, якое, дарэчы, шмат важыць, якое лутануў выпадкова? Ну, быццам бы не. Все, пойдзем у гэты. На аванпост. Адрамантуемся. І крыху распрададзімся. Так, і хочацца есці, хочацца піць. Вельмі моцна. Піць піпец як хочацца. Что поедим? Давайте поедим какую-нибудь... Вось гэта з'ядзім. Дарэчы, лепей было б насамрэч піць брудную ваду. Але гэта трэба было рабіць да таго, як я палікаваўся ад радыяцыі. Гэта лепей, чым мяў? Сур'ёзна? Табе больш спадабалася? Я не упэўнены. Знаходка... Ой, да, окей, я зразумеў. Гэта здзекі пашлі ўжо. Been doing a lot of good work out there, setting an example for the others. I know Ranger Jackson appreciates it. Так. More than you already have. All right then, just sign here, here, and here. Можна на аванпосте можна было спытаць. Што рабіць з гэтым гулём? Так, 176 накрывак за тое, каб адрамантаваць броньку. Ну, што рабіць? Прыйдзецца рамантаваць. Давайте наш гарнітур, які ад радыяцыі абараняе, таксама адрамантуем. Ёптыць, колькі каштуе адрамантаваць вінтоўскую габійскай кампаніі. Да і забойцу пацукоў таксама. Ну, карацей, гэта мы будзем рамантаваць... Ну, нашу асноўную зброю будзем тады рамантаваць рамонтнымі наборамі. Hey. Ты любіш туалетны гумар? Так я таксама люблю, хто ж не любіць. Туалетны гумар гэта топ. Background? Just my luck. What'll it be this time? Альянс, ты не любіш туалетны гумар? Ну ты даёш. Не, я табе не веру. Вот што. Таму не раз. Take a look. Так, давайте... О, ідзіце я цяпер накрывак шмат. Давайте ёй прадаваць. Вось гэты шатган. Вось гэты таксама. І, дарэчы, трэба было браць іншую зброю, якую можна было прадаць. Блин. Я не думаў, што у нее настолькі шмат накрывак. Так, вось гэта забіраю. Гэта мне не патрэбна. Я люблю такі гумар. Я вельмі люблю сартырны гумар. Што ты расказваеш? Распаўсюджвай тут некую інфармацыю пра мяне.
Не верьте ей, это неправда. Так. У нас даволі шмат чистой воды, давайте тады брудную продавать. Все. Что у нас есть такого, от чего б можно было позбавиться? Так, спадарство, я зараз хутенька паспрабую гэта зрабіць, каб нікога не душыць гэтым калам зноў. Так, забяры пустыя шпрыцы, калі ласка. Мы імі ўжо скарысталіся. Все, давайте адпачнем крыху і пагуляем у караван, вот што я думаю. All right, go on. Let's put our cards down. Так. 990. $990 накрывак. Калі выйграем, гэта будзе рэкорд. Караван гэта топ. Ці гуляў я ў Майнкрафт? Я ніколі не гуляў. Мне здаецца, у меня бы... Як яго замовіць на стрым? Блин. Ну я могу просто погодиться и проиграть мои такие. Я могу просто погодиться и аднойчы яго пагуляць. Просто дзеля эксперименту. Я як быццам бы не вельмі супраць. Так, что такое? Там цмока забіць трэба? Так, Альянс. Улічваючы, як ты час ад часу робіш, ну як, здагадкі наконт гульняў на стрыме, я так думаю, што гэта не тая гульня. Гэта фінальны босс. Да не, дабыць такого не можа. Там же какая-то піксельная хуета з квадратамі. Там не могуць быць смокі. Стоп! Блях, я зразумеў, пра што ты. Ты пра гэта, ты пра Skyrim. Все, надурыў мяне. На тебе раскусіў. Да, так, все, я раскусіў цябе, все. Так. Пачакайце, я какую-то лухту зрабіў. Давайте даму покладем. Что? Пошикайте. А трэба зрабіць, каб мои фоловеры могли абіраць гульні? Ну, блин. Тут, ведаеце, тут такая справа, это ж трэба сапраўды любіць настолькі гульні, каб гуляць просто ў любую лухту, якую прапануюць. Я, пэўна, так не смогу. Не упэўнен. Вот на Майнкрафт я згодны, я могу дзеля эксперимента паспрабаваць. Яго ложкам падараваць. Падарваць ты, пэўна, меў на ўвазе. Каго? Цмока падарваць ложкам? Ды лухта нейкая. Нихуета творчая прастора. Сапраўды есть смог? Альянс не жартаваў? Там сапраўды есть смог? У мяне фінальны босс гэта смог. Бляха. Ну окей, добра, вы мяне пераканалі. Ну окей, добра, дамова. Будзе аднойчы Майнкрафт. Мне трэба, правда, пашукаць, дзе яго можна набыць. Ну, з тымі, пэўна, можна. Я спадзяюся.
Да не, можно без запытаў, я згодны, окей. А што значыць ложкамі падарваць? Чакайце, я не зразумеў. Як гэта працуе? Як можна кагосьці падарваць ложкам? Што гэта значыць? Гайс, я не настолькі разбіраюся ў Майнкрафце, растлумачце мне, калі ласка. Выбух падарваць? Всё, я заблытаўся, тлумачце мне. Тлумачце, а то я нічога не зразумеў. Што я хацеў зрабіць? Так, один караван собрали. І зараз будзе яшчэ адзін. А, у яго ў Steam нават няма? Xbox крама. Ну я так разумею, ну гэта ж гульня Microsoft же я купила, правильно? То бок я трэба набываць у краме Microsoft. Хутчэй за ўсё. Я так разумею. Ее сапраўды няма ў Steam? Гэта неяк дзіўна. У цябе іншы запыт? Ты хочаш не... Ну добра, а якую гульню ты хочаш? Што там за запыт? Так, слухайце, даволі добра ідзе. Я увогуле гуляць не ўмею. Чакайце, 13 плюс 8. Все, мы зараз пераможам. Найс. Найс. Плюс 990. Хутчэй бы Кэссіді нарэшце ўзяць з сабою. Morning. Слухайте, давайте справдзім. Можа тут у кагосьці можна спытаць наконт гуля. І Сансеса спарылу возьмем. Потым сам насам скажаш? Ну добра, окей. Цікава будзе паглядзець, што там за жуда такая. Hello. Давайте з мясцовым галавою паразмаўляем з гэтым хлопцам. Можа ён нешта параіць. Appreciate the help. Wish I had more work for you, but nothing else on the radar at the moment. Take care. Cool your heels over in the barracks if you... Так, окей, не, ён нічога нам не параіў. Так? Appreciate that. Так. А божух. Я зразумеў. Дон да бідон. Тыпу там яшчэ і некалькі сусветаў розных? У Майнкрафце. Я думаю, тыпу там як адзін вялікі свет, у якім ты тыпу знаходзішся. 3? Нішто сабе. Так, окей. Чым мы займаемся? Давайте, я забыл. Што мы робім у дадзены момант? Так, гэта асноўны квест. Гэта квест з гулямі. Гэта квест Кэссіді. Гэта DLC. Пачакайце, пойдзем тады у гэты, у Forlorn Hope. Дайце павыконваем квесты Forlorn Hope. Мы абмяркоўваем ложкі ў Майнкрафце? Не, я не супраць. Я просто не зразумеў, як гэта працуе. Не, вот ты патлумачыў, я зразумеў. Але это гучыць бессэнсоўна. Ну, прынамсі для мяне. Як не самого вялікага спецыяліста по Майнкрафту.
Так. Наколькі я памятаю, Forlorn Hope недзе ў тым баку, правильно? Так, Boulder City. Forlorn Hope недзе тут мусіць быць. Вось тут, здаецца. Давайте я якраз таксама адкрыем вось гэтую кропку для хуткага перасоўвання. Вось гэты... Як гэта называецца? Тыпу нейкі заброшаны бункер братэрства сталі. Гэта для DLC-шнага квеста са Сьерра Мадре. Не, да что такое? Блях, это уже другі вылет за сёння. Што здарылася з гульнёю? Альянс прафесійны майнкрафцер? Ну, не толькі ў покер, бачыш, гуляеш, яшчэ ў Майнкрафт. На конт ложках гэта стратэгія для спідрану, я зразумеў. Ну як зразумеў? Гэта сядна вышыць як поўная лухта, але окей. Другого разраду. Добра. Прафесіянал, адмысловец другого разраду па праходжанні Майнкрафта. Хутчэй за ўсё і спідранер. Майстар ложкаў. Дарэчы, майстар ложкаў гучыць даволі цікава. Картонкі для душы? Што гэта значыць? Грошы ў Майнкрафце? Я зразумеў. Это типу ты замест банка утрымаешь грошы ў Майнкрафте, правильно? Куды я иду? Стоп. Так, вось, это, дарэчы, Forlorn Hope, наколькі я памятаю. То бок Майнкрафт — это бяспечнае месца, дзе храніць грошы, я правильно разумею? Так, все, просто мы, карацей, просто адкрылі вось гэтую кропку для перасоўвання, але ў сам бункер мы заходзіць не будзем. Каб выпадкова не стрыгерыць хвест і не трапіць у Сьерра Мадре. У Forlorn Hope, дарэчы, прикольна ёсць квесты. Паспрабуем зараз як мага больш узяць, наколькі ўвогуле гэта магчыма на дадзеным этапе гульні. Я зразумеў цябе, Альянс. If you're heading out, be careful. There's been lots of Legion raiding. Так, Forlorn Hope. Так, у гэтых намётах нікога. Я нейкі ліст знайшоў. Не ведаю, ці звязана гэта неяк з квестам нейкім. Я возьму на усялякі выпадак. Вы мяне зноў спрабуеце надурыць. Я зараз возьму вам ды паверу. Що польскі банк свої гроші заховує в Майнкрафті так само. Wish I had a first recon guy looking after me. Це хутчэй за ўсё такая же гісторыя, як мне гэты Мета Ігоры распавядаў, што ў гэтай гульні у перакаці поля ёсць ХП. Все, я пасля гэтага больш нікога не веру. Патроны знайшлі.
Сапраўды криптовалюта? Да и... Майнкрафта коины. Где ваша... Бляха, где штаб? Тут, до речі, можна взяти, мені здається, квест, за який треба буде по всій мапі гуляти. Наколькі я пам'ятаю. З тобою треба порозмовляти, хлопче? I have a report here that says the Legion forces at Nelson have been taken care of and that you had a hand in it. You have my thanks for that. О. Those guys have been giving us a lot of trouble for a long time now. Now that they're gone, we'll be able to prepare for the upcoming conflict at Hoover Dam. Найс. Ну, у нас тепер з'явилася репутація сярод НКР доволі добра. Яны цяпер мяне пазнаюць у твар. Дапамога якая-небудзь патрэбная? I'm short-staffed, and I don't have the time to take care of some issues around the camp. I need someone to talk to a few of the officers and help them resolve some of the problems around here. Ага. Ой, бляха, мне медицины не хапае. Тут есть один квест, звязаны з медициною. Я не падвышаў увогуле. Ладно, може скарыстаемся часопісам, зараз паглядзім. Я дапамогу. Good. Let's not waste time then. Our biggest problems right now are supplies and troops, and the Legion is draining us both. Quartermaster Mays has been complaining to me non-stop about the lack of supplies. But unfortunately, we aren't getting a resupply anytime soon. I want you to speak with him and see if there's anything you can do for him. Ну вось, да вы хутчэй за ўсё просто ў Майнкрафце, у Майнкрафта коіны не укладваліся, вось у вас і праблемы з припасамі. Hey, you're not one of the troopers. Got a second? I have work I need done, and nobody here at the camp has the time or inclination to help me out. Ага, это вось гэта дзяўчына даць квест, праз які нам спатрэбіцца па ўсёй мапе гуляць. Тут просто, ну, карацей, ладно, зараз пабачыце. З чым патрэбная дапамога? I have the delightful task of tabulating stockpiles, kill ratios, mission success rates, radiation deaths, and other truly fascinating numbers. I've come across numerous inconsistencies between our numbers and our reports, especially with regards to intercepting hostiles. I'm wondering if our radio security codes have been compromised. I need someone to deliver security code upgrades to each of the ranger stations. Окей, я зраблю гэта. Карацей, яна кажа, што нібыта ім паступаюць некаторыя даныя, некія такія сумнеўныя. І яна мяркуе, што ім нехта просто дэзінфармацыю злівае. І яна хоча, каб мы прабеглі па станцыям НКР і абнавілі там нейкія коды сувязі. Бо яна, ну, думае, што, магчыма, нехта перахапіў там іхнія коды сувязі і нейкую гаўно злівае. Можна, дарэчы, спытаць, чаму яна лічыць, што мне можна давяраць? Ну, з іншага боку, у мне ёсць даволі добрая рэпутацыя. The security codes are unique to the radios at each ranger station. They're useless anywhere else. Ага, окей. Я зразумеў. Карацей, яна кажа, што, тыпу, гэта не праблема тое, што я іх панясу, бо... Хаця не, я не зразумеў. Ну, карацей, яна кажа, нібыта гэта бяспечна. Нават калі гэта рандо некаму выпадковаму чалавеку даверыць. I've been trying to get someone to authorize this update, or at the least get field clearance to leave the camp and do this myself. But nobody takes me seriously. They just think I'm an incompetent desk jockey trying to glamorize the importance of my job. Карацей, яна даволі так вельмі сур'ёзна ставіцца да сваёй працы, ей ніхто не верыць. Я думаю, што яна нейкую лухту верзе. Ну, мы ёй дапаможам. То, правда, ну, на гэта вельмі шмат часу спатрэбіцца, пакуль абысці усе гэтыя станцыі НКР. Less than a third of reported enemy sightings are getting intercepted. Either our intel is faulty, or our enemies are one step ahead of us. Окей, карацей, я дапамогу. This holotape contains the updated security codes for the ranger stations. Show it to the comm officers there. Once the new codes are in use, anyone still using the old codes will just hear static if they're listening in on our frequencies. Окей.
Так, чим ти тут займаєшся? I handle communications for Camp Forlorn Hope, compiling reports I've received from the rangers at Camp Golf as well as the brass at McCarran. Unofficially, I'm also in charge of radio security. No one else seems to take it as seriously as I do. Ну, молодець, яна Bye. малайчына, вельмі адказны чалавек. Падкінула нам працы. Вось гэты... А, тут нават... Ёптыць. Я чамусьці думаў, што тут на 3 станцыі трэба будзе схадзіць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну вось, карацей, вы бачыце. Тут па ўсёй мапе трэба будзе гуляць. Ну, прынамсі, на адну мы ўжо можам данесці. Мы пра іх месцазнаходжанне ведаем. І тут адна зусім побач. Можам адразу схадзіць. Альбо давайте лепей спачатку тут квесты павыконваем. Так, нам сказалі тут з кімсьці паразмаўляць. Не зразумеў. Ён у нейкім намёце сидзіць ці што? Стоп, куды мне ісці трэба? А, все, я зразумеў. Не зразумеў. Бляха, ён схаваўся, я яго не бачу. So, I heard you helped take over Nelson from the Legion. Glad to see someone making a difference around here instead of just Махаўская complaining. вандроўка, кайф. Не, ну, тыпу, вось добра, што яны дадалі гэты квест. А там, прынамсі, ёсць адна станцыя, праз якую можна даволі лёгка патрапіць у Джейкабстаун. І калі ты не ведаеш, ну, дарогу на Джейкабстаун, ты у любым выпадку пра яе даведаешся праз гэты квест. То есть добра, што гэты квест увогуле ёсць у гульні. З'едаршык. У караван можна згуляць. Так, ваш гэты майор даслаў мяне дапамагчы вам. So, the Major has you running errands for him. Well, we're short on personnel as well as supplies, so we'll take all the help we can get. І як я магу вам дапамагчы? The Major let me send out some troops to gather supplies, but unfortunately they never returned. I'm guessing they ran into some trouble on the way. You can help by finding the troops and assisting them in bringing back any supplies they found. Так, окей. Дзе мне іх шукаць, гэтай I sent them to припасы? Helios 1 to see if they had any supplies they could spare. They gotta be somewhere between here and there. I'd try searching the main road or checking with the men at Helios 1 to see if they know anything. Мне, дарэчы, накінулі квест ЕД. Вось у гэты момант. Магчыма, квест ЕД стартует, калі мы трапім у гэты... у Helios 1? Так, все, мы с тобой поразмаўлялі, дзякуй. Subject E, diagnosis complete. Begin recording. My name is Whitley. I'm a researcher at Adams Air Force Base. Until recently, I was in charge of the Duraframe reinforcement project for the combat model iBots. Окей, карацей. Ну, гэта правда. Тут сапраўды квеставы НКР сказаць, што з большым легіёна гэта увогуле не сказаць нічога. Тут іх проста у параўнанні з легіёнаўскімі квестамі. Мне здаецца, разоў прынамсі 4 больш. Можа, я, конечно, памыляюсь, але мне здаецца, што там сапраўды іх, ну, прыкладна вось тут такой такая суадносіна 4:1. Ну, тут просто за легіён ввогуле даволі складана гуляць. Мабыць, у 10 раз, я не здзіўлюся. Бо, па-першае, там, пакуль мы дабярэмся да... Пакуль ввогуле з'явіцца магчымасць трапіць у лагер легіянераў, это ўвогуле бліжэй, там, мне здаецца, да канца гульні. А да гэтага нават, ну, гэтай магчымасці няма.
Таму атрымоўваецца, што як быццам бы і не, ну, няма магчымасці выконваць гэтыя квесты. З іншага боку, тут насамрэч не так ужо шмат лагероў гэтых легіянераўскіх. Адзін вось гэты Укатон вот Кукоў, ці як ён там называецца, гэта адзін з самых вялікіх лагерэй, і адзін вось гэты іх асноўны. І па сутнасці гэта ўсё, яны ж больше нідзе у вялікай колькасці не ходзяць. Там толькі асобныя нейкія групкі. Так, давайте далей слухаць гэтую запіс. iBot Duraframe Subject E is both the prototype and the last functional model in this test group. I was prepared to make several significant upgrades to the machines. However, as the project was canceled and all Duraframe assets are being diverted to Hellfire Armor, I am sending this model to the Navarro outpost. Да рэчы, я так і не зразумеў, што вот у дадзены момант стрыгернула вось гэты квест. Ён, відаць, сказаў нейкае слова, на якое стрыгернуўся ЕД. І гэта альбо Helios One, альбо нешта іншае. If you're listening to this log from one of our Enclave outposts in Chicago, give this unit whatever repairs it needs so it can continue to Navarro. Цікава. Так, а з ім можна паразмаўляць, дарэчы, наконт гэтага? Так, ну, быццам бы не. Ну, я не бачу такой магчымасці. Ну, карацей, хутчэй за ўсё, нам трэба будзе з ім хадзіць, і ў пэўны момант гэта, ну, гэты квест будзе прасоўвацца далей. Ну, наконт гэтага згодны, так. Тыпу, тут сапраўды трэба ўлічваць яшчэ той факт, што на распрацоўку гульні было ўвогуле там 18 ці колькі месяцаў. Что такое? Бун заўважыў мух. Я спадзяюся, НКРовцы не супраць, што мы тут шмаляем. Слухайце, а іх тут нейкія вялікія могілкі. Давайте дапаможам Буну. Неякі дапамагаць не давялося. Ён і сам справіўся. Так, мне у Helios One трэба патрапіць. Блях, я спадзяваўся, што тут будзе некаторыя квесты вось тут. На тэрыторыі самого Forlorn Hope. Давайте вот с гэтым лекарам поразмаўляем. I hear you defeated the Legion forces at Nelson. I'm impressed and thankful. It'll make my job around here much easier. Кайфова, карацей, што яны, ну, пазнаюць нас. Things are better now that the Legion at Nelson have been defeated. Окей, так. Табе патрэбная дапамога? What would you like to know? Так, ты хто такі? I used to be a doctor back in California, but a few years back I got suckered into doing military work because it was my patriotic duty. Back then, I, like many idealistic men before me, thought it was a great idea and was excited about making the world a better place with the NCR. Now I just want to get back home. I've had enough fighting and fixing up soldiers just to send them right back out to die to last a lifetime. Мне чомусь здавалося, што вось ён нам можа падкінуць квест. Так, ну вас тут даволі жорстка, я бачу. Men have waged war on each other for countless centuries. Now is no different. People fight and die for what they believe in. I'm just here to patch them up so they can go on their merry way. Do no harm in all that. I'm doing the best I can considering the poor situation I find myself in. There's barely enough equipment or medicine to handle the number of injuries we have. To make things worse, I think someone might be stealing my supplies. Во, все, найс, я накинул квест.
Чаму ты лічыш, што нехта крадзе твои припасы? The simple fact that I no longer have as many supplies as I should. I've been careful with them, and I should have more than what remains. Unfortunately, I don't have time to go searching for the missing supplies since I have my hands full with injured soldiers. Так, а што менавіта скралі? I store a variety of drugs here, but it looks like my supply of Hydra is diminishing rather quickly. О, у нас зусім медыцыны не хапае, а тут, дарэчы, ён нас папросіць дапамагчы з параненымі. Я не ведаю, што мы тут зробім са сваімі 25 медыцыны. Так, калі ты заўважыў, што яны прапалі? I remember coming in one morning and noticing my supplies were lower than they should have been. I thought it might have been a mistake, but another morning I noticed the same thing. The camp is pretty dead at night, especially at 0200 hours when the guard shift changes. That'd be a good place to start looking. Окей, карці, я вам прапановую ноччу пасачыць за вось гэтым намётам, где параненыя ляжаць. Дзе ты пакінуў свой припас? Locked in a cabinet here in the medical tent. I'm around most of the time, but I can't keep a constant watch on them. Не, ну логічна. Окей, я дапамагу. That would definitely be appreciated. You might want to ask around and keep an eye out for anything suspicious. Окей, добре. I didn't expect to see you here. What can I do for you? Пачакайце. Ці тут трэба... Ага, карацей, мы можам самі проста паспрабаваць дапамагчы гэтым параненым. Так, гэта адзін з пацыентаў. Окей. Давайте паразмаўляем наконт... Мне кажа, што я спярша у Рычардса мушу спытаць наконт гэтых параненых. Магчыма, гэты квест не пачнецца, пакуль мы не знойдзем припасы. Ладно, мы не будзем красці у яго, дарэчы, бо ў яго і так крадуць припасы. Нішто сабе бедон ты адказаў. Unless it's urgent, you're going to have to wait. If it's gravely important, save me the trouble and empty your pockets now. А, я не магу спытаць наконт гэтых параненых. Ну давайте, окей, давайте выконваць квест. А з припасамі. Карацей, ён раіць чакаць ночы. Дзе можна так сесці, схавацца? І пачакаць. А ці ось тут сядзем? Бляха, шкада, што я паспаць не магу. І пачакаем... Крышачку давайте. Так. Гэты доктар ідзе адпачываць. Все, пошел спать. Ну і нас быццам бы не бачна. Ці можна тут пра Шэлеса размаўляць? Вядома. Якія пытанні? Пра што ты яшчэ хочаш тут паразмаўляць, акрамя Шэлеса? Блях. Бун так смешна бяжыць. Ну, слухайце, я нікога не бачу. Колькі часу?
Давайте схаваемся. Карці, сядзім. Сядзім, чакаем, пакуль хто-небудзь прыйдзе і паспрабуе скрасці. Так, нехта ідзе. Так, это не наш хлопец. Так, амаль поўнач. Давайте, карацей, пачакаем, пакуль наступіць поўнач. Калі ніхто не прыйдзе, то мы зайдзем у сам намёт. Сядзім. А шкада, што нельга пасядзець на лаўцы гэтай. Все, амаль поўнач. Ну, я бачу толькі, што Бун як дурань бегае туды-сюды. Ён мне псуе ўвесь стэлс, козёл. Што ты за клоунада? Сядь дзе-небудзь. Так, нехта ідзе. Чакайце ж. Я вось пражыў усё жыццё, мяне ўсё задавальняла. Я нават лічу, што ў мяне гарная такая калымбаха смерці. А учора адкрыў Вікіпедыю, даведаўся, што ў мяне маленькі шэлес. Окей, я зразумеў. Як жыць цяпер? Спадарства, ёсць парады для альянса, як жыць цяпер? Без калымбахи смерти. Слухайте, я нікога не бачу. Я, магчыма, спугнуў яго. Ну ніхто не прыходзіць. Можа гэта з-за ЕД і гэтага. І Буна? Які дакладны цих памеры гаворка. Слухайте, давайте скажем, постойте тут. Чакай мяне тут. І ты чакай тут. Тільки всяко можна доведацца. Гэта правда, магло быць і горш. Трэба на ўсё глядзець пазітыўна. Правильно? Слухай, мне здаецца, я... Альбо гэта не тая ноч, альбо мне просто не пашанцавала.
Можа, трэба было чакаць у намёце? Ніхто не спрабуе скрасці гэтай прыпасы. Я не бачу нікога. Джон Зелоу Бріан. Зароўкі. Нароўкі, вітаю на стріме. Слухайте, ніхто не прыходзіць. Уже палова 3 ночы. Нікога няма. Вось, Дон Бідон, я згодны. Все так, все правильно кажешь. Давайте допоможем крыху солдату. О, стоп, пришел. Пришел, говнюк. Oh, what are you doing here? Ага, попался, бляха. Ці треба було почекати, поки він скраде. Слухайте, не-не-не, почекайте. Давайте почекаем, поки він скраде. Ага, скрисів. Oh, what are you doing here? Скрисів? Я бачу, ти скрав нешта. Look, it's not what you think. I can explain everything if you'll just hear me out. Не-не-не-не-не-не, ти жартуєш. Ну ладно, поспробуй розтлумачити. Have you looked around? Have you seen what's going on here? What we're going through? This place is hell. I've seen all my friends butchered by the Legion in front of my very eyes. I can still hear their screams at night. All I wanted was a little escape. Не сутуйся, як собака. So I took some drugs to help me do that. Я зрозумів. Is that so bad? Так, ён спрабуе просто знайсці крышачку вады. Не-не-не-не-не-не-не. Ён крадзе. Ён толькі што сам пра гэта сказаў. Ён крадзе. Але ён гэта робіць таму, што жыццё нібыта складанае, паглядзі, што тут навокал. Паўсюль, бляха, параненыя, забойства. Тыпу, гэта складана перанесці, таму ён закідваецца наркатой, каб яму было лягчэй. Але па сутнасці ён забірае важныя медыкаменты, які маглі б выратаваць камусьці жыццё. Не-не-не, такое дараваць нельга. Мужчына не шэлесць скрасіць, а справы. Вось такое ёсць меркаванне таксама. Дарэчы, добры падыход. Спачатку паказваць шэлес, а потым пытаць, ну, наконт, ну, тыпу, ці гатовы чалавек працягваць стасункі. Гэта, прынамсі, можа сэканоміць час, дарэчы. Жанчына ў новай кампаніі ў краме. Так, прытым у любой абсалютна краме. Нават калі там канцелярскія тавары прадаюць. Так. Што наконт параненых, якім сапраўды патрэбныя гэтыя, ну, медыкаменты? I never thought about that. Я дома ты не падумаў пра Look, гэта. I needed this. I needed to escape for just a little while. Што I needed адбываецца? this. Не, тут даволі So what добрая happens размова. now? Няхай хлопцы працягваюць. Так. Так, мы не будзем яму дараваць. Дзе тут варыянт здаць яго? Давайте прапануем яму, каб ён здаўся сам. What? You want me to turn myself in? Why the hell should I do that? Не, ты мой... Бляха, яго нельга пераканаць. Пачакайце. Пачакайце.
Я хачу яго пераканаць, каб ён сам пайшоў ды здаўся. Карыстаемся невялічкім трукам. Колькі у нас зараз размовы? Так, зноў п'ем якую-небудзь лухту. Абсент, напрыклад. У меня есть какое-нибудь звычайное пиво ці штосьці такое? Есть водка и виски. Давайте водку пить. Так, я спадзяюся, я не атрымаў ніякую залежнасць зараз. Все, размова. Скраў? Здарова. Oh, what are you doing here? Пачакайце, трэба пачытаць. Куды далей вядзе гэтая беседа? Некаторыя чакаюць, ну хаця б першага альбо другого спаткання. Ты маеш на увазе перад тым, як паказваць Шэлес? Ну, пэўна так. Некаторыя ёлупні адразу дасылаюць у ДМ. Ёсць і такое. Так, мы сапраўды, мы не дасылаем Шэлесу у асабісты. Прынамсі, пасля першага спаткання. Правильно, хлопцы? Трэба пачакаць, прынамсі, трэцяга. Так, я бачу, што ты скраў. Тлумач. Гэтыя медыкаменты маглі дапамагчы параненым. Я хачу, каб ты сам сябе здаў. What? You want me to turn myself in? Why the hell should I do that? Yes, окей. Так, добра. Так, будзе лепей, калі ты, карацей, сам прызнаешся ва ўсім. I guess you're right. I'll do the right thing and turn myself in. А чаму ты крадзешся? Стоп, не, пачакайце. Мне не падабаецца, што ён дагэтуль вось так ідзе. Дзе доктар? Hello. I've got a lot to do. Make it quick. Так, я знайшоў таго, хто I скраў. heard Private Stone turned himself in for stealing my medical supplies. You have my thanks. Все, супер. Найс. Не, што ён брудны? Ну, ён... Бачна, што ён працуе, прынамсі. Ну, і іншых лекараў тут няма, на жаль. Толькі такія. Не, ну ён робіць, што можа. Так, ці патрэбна не медыцынская нейкая дапамога? Я мяркую, што не. Давайте пакуль так пабегаем. Тут не трэба будзе бліжэйшым часам ні ў кога страляць. Чаму я не магу дапамагчы вось гэтым хлопцам? Вось я не разумею. Не, стоп, я магу. Чакайце. Ну во, дапамог. Давайте іншаму дапаможам. Так. Бачу, яму ўжо лепей. Амаль вылечыўся. Прагрэсіўная медыцына. НКР ухваляе. Пачакайце, стоп, чаму мне гэты лекар не дае квест, каб выратаваць іх? Thanks again for looking into my missing medical supplies. Now I can actually use them on people that need them. I don't have that many supplies left, so I can't offer my services freely, but I can help you.
Джон The Low Brain. Пробач, я не настільки добре розумію ангельську мову. Ну, вядома, Джизус я зрозумів, але ось наконт іншого, пробач, я не вельмі. Ну, це я ось гэтай размовы разумею, але я не заўсёды бываю добры ў некаторых выразах. Каму дикпік падараваць? Пытанне да чату. Адресуй пытанне да чату. Так. Дайте паглядзім, можа Sorry, I'm low on supplies as it is, and I у don't яго have any што-небудзь to spare. цікавае ёсць у інвентары. А, стоп, ён нічым не гандлюе? Окей, я зразумеў, трэба карацей ісці ў Helios One, і толькі пасля гэтага ён, відаць, калі у яго з'явяцца прыпасы, мы можам дапамагчы вось гэтым параненым. А, я зразумеў. Так. Джон The Low Brain, я цябе зразумеў. Дзякуй. Я пайду спытаю. Nelson's back in our hands. I hope we can defend it this time. Все, Добідон правярае асабістае. Так, дзе майор? А дзе майор, дарэчы? Стоп. Ён, відаць, недзе спіць. Добідон, так, правярае асабістае. Прыйшло? Ад альянса. Так, а дзе спіць галоўны? О, лейтенант нейкі. Я? Шо е? А, гэта лейтенант Хейс, той самы. Ну, атака на турму была паспяховая. I'm not surprised. Criminals like to act tough, but they're no match for military discipline. Всё. Да пабачэння. Пачакайце, а дзе гэты... Як яго? А дзе майор? Дзе яго знайсці? Ты майор? Hello. I'm glad to see you here. We could definitely use your help. Так, у меня есть некоторые пытания. I can spare a few moments. Make it quick. Що у вас тут увогуле в вашем кемпе? Not good. We still haven't gotten any support from the rest of the NCR, and the Legion is kicking our ass right now. Окей, кажа, справа не вельмі. Ну все, Дон Добідон справдзіў, кажа, нормальны памер. Вось, а ты альянс хваляваўся. Так, вот... Так, это, я так разумею, пытанне наконт таго, навошта ўвогуле тут лагер. It's no picnic, I'll tell you that much. My troops are out here every day dying for the NCR, but they've left us out to dry. Стоп, а чаго ён We have прыгарэў? no men or supplies, and we're stretched too thin trying to guard the entire river. Я не If the кулухту brass back спытаў. home could get their heads out of their asses long enough to send support, we could turn this all around. Бля. Нешта ён прыгарэў. Слухайце, не, я паразмаўляў з гэтым майорам. Back already? What do you need? Не, ён нам не дае квест на тое, каб выратаваць вось гэтых параненых. Я думаю, гэта ўсё ж, ну, мусіць даць дарогі. Доктор. Няма крапка для скеллинга. Ну, ты уже не прибедняйся, ну, коробок для скеллинга. I've got a lot to do. Make it quick. Там уже вялікая доктарская колбаса патрэбна, каб параўнаць. Дарэчы, наконт доктара. Дай мне квест, калі ласка. Слухайце, можа, з ім трэба працягнуць размову. Што ты ведаеш наконт дамбы Гойера? Quite a bit, actually. I was stationed there nearby during the first battle of Hoover Dam 4 years ago. I saw a lot of what happened firsthand.
Окей. О, до речі, розповіді на саме перші бойки за дамбу Гувера. The Legion attacked in full force. Chief Hanlon had the troopers fall back, pulling the enemy in before entrenching into secure positions. The Legion got bogged down, and Rangers and 1st Recon sharpshooters started taking out the Legion officers. They sent their best men to stop the Rangers and 1st Recon, but the Rangers pulled them into a trap at Boulder City and blew them all to hell. After that, the Legion's forces were in disarray and tried to retreat. However, our forces advanced rapidly and routed them, and that was that. Круто, круто. Ну, я упевнений, ён крыху прыукрасіў гэтую гісторыю. Дадаў крышачку дэталі, магчыма, не ўсё так было круто. Я упэўнены, НКР таксама даволі вялікія страты пацярпелі. Ну, было даволі жорстка. You have no idea. It was a fierce battle. Lots of people died. Anyone with medical training had their hands full for weeks after the battle was finally over. During that time, I saw quite a few things I wouldn't mind forgetting about. Сумная гісторыя. Okay, what's on your mind? Можа, табе дапамога патрэбна, а, хлопча? My take? I try not to think about it. I got enough on my hands here. Так, окей, не хочу. Окей. Давайте подумаем, что далее робить. Давайте поп'ем спочатку. Крышечку водицы. І яшчэ крышечку водицы. Поедим якую-нибудь игуану на палочце. Так, спать не вельмі хочется. Радиации няма. Все, супер. Давайте подумаем. У Forlorn Hope мы больш-менш... Для Forlorn Hope мы квесты зрабілі наколькі маглі. Дарэчы, стоп. Трэба ж буна забраць ЕД. Дзе яны? Вось яны. Я ж пакуль шукаў гэтага хлопца, які крадзе. Я іх папрасіў тут пачакаць. Пашлі са мною. I've got your back. Ідзяце? Все, найс. Так, что там по квестам? Ну, давайте пакрысе, можа, раздаваць вось гэтыя новыя кады. І пасля гэтага мы накіруемся у Гелиос Ван. Даць спярша сходзім вось на гэтую чарговую станцыю, якую мы яшчэ не адкрылі. Потым тэпнемся ў Эха станцыю. А ў астатніх мы ўжо потым, ну, карацей, калі завітаем, так завітаем. Гэта хутчэй за ўсё не бліжэйшым часам, бо астатнія даволі далёка знаходзяцца. Лол, так гэта ж дамба Гувера. Стоп, як тут спусціцца-то? Так асцярожна, каб не забіцца. Пойдзем наведаем дамбу Гувера, дарэчы. Раз уж мы ўсё адно побач. Можа, у гэтых таксама ёсць некаторыя квесты? Тут, дарэчы, дзяўчыны. Тут неяк больш прыемна. Ты галоўны? No sudden moves and you and I will do all right. What do you want? Що ви тут робите? Keeping watch on the river and looking for anyone trying to cross it. The Legion likes to send infiltration teams over on rafts.
Распавядзі крыху болей пра рэйнджэраў НКР. Best of the best. That's all there is to it. Really nothing more to say than Скромны that. хлопец. Я цябе зразумеў. Так, нам трэба з дзяўчынамі паразмаўляць. Гэты хлопец бескарысны. Looks like we booted the Legion out of Nelson. Вось About гэта damn хутчэй за time. ўсё, бо яна тут сядзіць за радыё гэтым. Ты хто? Hey, welcome aboard. Здарово. Часопіс бо яе скрасці было б добра. I'm not supposed to let civilians just walk around this place. There better be a good reason for you being here. Так, у мяне ёсць для вас новыя кады. Але спярша давайте паразмаўляем. I'm in charge of the radio, hence the title Comm Officer. I'd much rather be out on patrol since nothing much happens around here. Окей. А што ты распавядзеш на контррейнджера? Well, when there's trouble regular NCR troops can't handle, they send in a ranger. Problem solved. We're also responsible for keeping the borders of the NCR secure, scouting out threats, that sort of thing. Ну, карацей, яны лічаць сябе элітою НКР. Так, я вам прынесла новыя кады. Very well. You can tell Reyes that this station is secure. Супер. Ma'am. Окей. Так, давайте накіруемся тады у Эха. Можа, дарэчы, пасля гэтага можна будзе папрасіць, каб да гэтай станцыі далучыўся новы супрацоўнік. Яшчэ адзін гуль. З кім паразмаўляць, з табою? What do you want now? На табе новыя кады. What, again? Didn't I just change those damn things? All right, fine. Show me the new codes. Некі непрыемны хлопец, дарэчы. Yeah. Блях, няжо сапраўды іх няма кагосьці іншага, з кім можна было паразмаўляць. Glad you're with. Hey, welcome aboard. Nice job out there. Ладно, окей, я потым буду ўсё ж сапраўды глядзець на Fallout Wiki, як гэта зрабіць. Так, засталася вось гэтая Фокстрот, якая побач з Джекобстаунам. Гэта херня, якая побач з Бітер Спрінгсом. І вось гэтая станцыя. А, стоп, я ж на дамбу Гувера хацеў схадзіць. Патрулюешь? Ну, патрулюй. Стоп. Так я бачу робота нейкага. Ты хто? Робобрэйн. Ён, дарэчы, не варожа да нас ставіцца. А ты адкуль тут? Бляха, як падысці-то правільна да дамбы Гувера? Блядь. Я кудысьці не туды пайшоў. А, вось дарог, дарэчы. Так. Мне чамусь здаецца, я неяк аднойчы спрабаваў тым жа самым путём шляхам прайсці да дамбы Гувера. Я на штосьці спусціўся сюды, вось там, дзе мы былі побач з гэтым роботам, і я, па-моему, наколькі я памятаю, я не здолеў назад вяртацца, ну, залезть. Мне спатрэбілася спрыгнуць у ваду, праплыць там ледзь не да самого Катон-Нот-Ков, каб можна было назад вярнуцца. Тут трэба быць асцярожным. Тут даволі жорсткія такія рэльефы, параўнанні з іншымі часткамі.
Ну, я маю на увазі трохмерне. Так, а ви нас повітаєте? I sure hope I get to meet President Kimball. Цікаво, мене пустять увогуле внутрь? Ну, певно, пустять, у мене ж репутація доволі добра. Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. Так, з ким з вами можна порозмовляти? О! НКРовці у силовой броньке. Я вже не надто, до речі, пам'ятаю, де тут що знаходиться. Ось, до речі, дамба Гувера. Ну, що, по сутності, електростанція. Давайте пошукаємо гэту Кассандру, бляха, як її там зовуть? Мур. Whatever it is, make it quick. I don't have time for idle chatter. Пробачте, що увогуле потурбував вас. Then I suggest you make your way back outside. My men have orders to shoot anyone caught sneaking around in sensitive areas. Та добре. Бляха, мені здавалося, що у мене вже доволі добра репутація. Ну ось вона нас не ведає. Окей. Мне, до речі, здається, що я не відкрив яшчэ локацію ось гэту. Так? Стоп, а докуда треба пройсти, каб яна адзначилась на мапе? Нічого я не зрозумів. О, все нарешті. Все, дамба Гувера, окей. Давайте тады... Давайте у новок вертаться. А, слухайте, можна... Перш чым пайсці у Helios One, можна спачатку выканаць квест з гулямі. Так. Ладно, давайте, карацей, пойдем у новок сперша. У меня есть что-нибудь, что можно продать? Зараз хутенько поскидываем то, чим мы не користаемся. Ось гэта энергетычныя набоі. Так. Ну, слухайте. Давайте, может, поспим? Так. Хотя не надо покушать, что хочется. Да и есть, и пить и не надо хочется. Пойдем до клифа. Зараз згуляем за ему караван. Хутенько. I don't know if you know, but since Jeannie May passed, I've been keeping an eye on her properties for her. I think it's time we gave everything back to you, so take this key and make yourself at home at our motel. It'll open the room on the second floor, closest to the lobby. Hope it suits you. Картіян сказав, нібито, типу, після того, як зникнула ось гэта Дженні Мэй, йому, типу, треба сашыць таксама і за гатэлем, і ён падкінуў ключ ад нашага нумара гатэлю. Але сэнс у тым, што я ўжо купіў яго раней. Я так разумею, гэта альтэрнатыўны спосаб, каб атрымаць вось гэты пакой у новаку. Ну, мы не будем казаць яму, што гэта мы забілі Дженні Мэй, наколькі я памятаю.
ён будзе вельмі незадаволены. Нават калі мы патлумачым, у чым справа была. Хаця лепей яму гэтага не казаць. Давай ведаеш, што згуляем з табою A fellow караван. enthusiast, huh? That's great. Let's play. Так, 339. Окей. Ён, дарэчы, падвышае з кожным разам стаўку. Я спадзяюся, будзе хутка. Давайте пакрысе выкладвацца. Угу. Ну, не страшно, насамрэч. Так, пачакайце. Секу. Давайте паспрабуем вось гэты караван сабраць. Але не адразу, ну карацей, бо каб ён нам не заруініў. Ах ты, бляха, крыху, дарэчы. Хаця не, стоп, можна сабраць, можна. Вось так атрымаецца 26. Ці магу я пакласці сюды? Ну все, даволі хутка. Лёгкія грошы. Карацей, я мяркую, наступным квестам будзе квест з гулямі. Вось гэтым. Дзе ён? Вось гэты квест. То бок на наступным стрыме мы пойдзем у рэпкон. А што нам спатрэбіцца з сабою ўзяць? Да быццам бы нічога, у нас усё ёсць. Давайте захоўвацца. Да, блядь, не заладоўвацца. Захоўвацца. Так. Давайте шукаць. Да каго можна схадзіць з рэйдам? Вось што я думаю. Правильно? Гуляецца даволі добра, але мне здаецца, я ўжо не асілю. Як не прапусціць стрым, дзе я буду падрываць смокам? Котик стрыміт? Добра, можем зазірнуць да Шахраэля. Так, наконт стрыма па гэтаму. По Майнкрафту. Я магу загадзя які-небудзь анонс даць, напрыклад, у Твітары. Хутчэй за ўсё людзі мяне не зразумеюць, але ну што зрабіць? Да, можна да Шахраэля завітаць. Тыпу, быццам бы яшчэ энергія ёсць пагуляць, але і адпачыць таксама хочацца. Вось. Я, карацей, я загадзя пабярэджу, калі я сапраўды наважуся згуляць у Майнкрафт, то што альянс, я мяркую, ты не прапусціш. Вось. Што я хацеў сказаць? Дзякуй усім, хто быў сёння, хто так позна са мной дасядзеў. Так, сапраўды добра пасядзелі. Дзякуй усім за цікавыя размовы, за карысныя падказкі і гэта вось усё. Завітваем да Шахраэля. Так, усім добрай ночкі
і яшчэ пабачымся. Магчыма, наступным стрымом, магчыма, будзе Сталкер, але можа працягнем і ўсё адно гуляць у Нью-Вегас, паглядзім. Карацей, усё, добрай ночы ўсім.